Добрый день, паважаныя сябры. Сёння мы з вами зробім птушачку. Птушачка здаўна лічылася ахоўнікам сям'і, і яна была непасрэдна звязана з продкамі. Лічылася, што птушачка гэта сімвал продкаў. Сёння мы з вами зробім такую птушачку. Спачатку возьмем саломку. Саломку трэба замачыць і абавязкова цёпленькай вадзічкай, каб яна размякла і з ёй можна было працаваць. Канешне, саломку мы не знойдзем у крамах сваю сёння, але ж яе можна самім назапасіць на поле. Для гэтага трэба летам, лепш за ўсё ў жніўні прыйсці і нарэзаць сабе такой саломкі. Вось, значыць, для таго, каб зрабіць птушачку, нам трэба зрабіць спачатку два пучкі взяць. Вялікі пучок і маленькі пучок. Вялікі пучок – гэта пучок з вялікіх длінных саломак. Лепш за ўсё ўзяць 12, але можна і больш узяць, тады будзе хвосцік проста пышней. Могу делать просто чуть галины. Вось, у нас два пучки соломки, у одним 6, а у другим 12. Тот, который даўжэй, мы его подбиваем, вот так, каб ён быў одного ўзроўня, и тады берем ниточку, обрезаем ее. И завязываем. Завязываем так моцна, каб яна была так, каб заціснулася добра. Каб атрымалася вось так ось. Тут адрезаем. З гэтага пучка таксама падбіваем і бяром яго пасярэдзіне робім, пасярэдзіне таксама завязваем і заціскаем. Як мага мацней, каб яна так расшырылася. І таксама адразаем. Ложым гэта пакуль што отдельно, но пакуль што нам не патрэбна. И продолжаем рабіць птушечку. Гэта мы зрабілі такі хахалок у птушечкі. А зараз мы робім ёй галоўку. Таксама вось так берем и завязываем. Таксама моцна. Калі зроблена галоўка, ўжо пачынаем рабіць тулава. Тулава трошки больш бяром, чым галоўка, дзесьці ўдвая. І таксама моцна заціскаем. Вось зараз мы зрабілі асноўнае для нашай птушачкі. І цяпер нам трэба сюды прыстасаваць крылы ў яе. Для гэтага робім, вось у нас 12, мы іх разбіраем на двая.
каб было зверху і знізу па 6. Вось так ось павінна быць. І вось сюды прасоўваем крылы. А вось цяпер берем нітачку, так моцна, і таксама завязваем. Кладем і крыш на крыш. Так само каля крылаў. І хвостик. Видно. Ну, ось ніточки засталіся, тую ніточку, з якої починали, і тую, з якої скончили, зав'язуємо поміж собою. А ось тепер берем і трошечки ось так от назад відводимо, щоб птушечка наша присіла. Ось. Ось уже основа для птушечки есть. Каб было лягчэй далей рабіць, мы гэтага хвостика її трошки подрежем. І з гэтага краю так само подрежем крылы. І пачнем працаваць. Птушечку можна рабіць з розных нітачак, і чым яны танней, тым прыгажэй будзе птушечка. Але ж мы сёння зробім з традыцыйнай гамы беларускай. Гэта чырвоная нітка і белая. У нас тут больш такая варыятыўная, больш такая прыгожая сучасная птушечка зроблена. Вось, правялі один раз нітачку, так хвалі одну за одну, а потым наверх кладем новую нітачку, але ж так само уже в другім парадку. І абавязкова падбіваем, каб яна лепш была заціснута. І распушаўся хвостик лепш. Ось так само. Тут усё просто. Яна вядзецца хваля, толькі галоўнае, каб один бок быў у один край, а другі у другі. Можна яшчэ параўнаць шахматнай доской. Хто займаўся, можа, габеленамі, ведае, што гэта называецца палатнянае перапляценне. Белая нітачка у нас такая з люрексам, трошки такая больш прыгожая. Мы кладзем яе таксама на той край, дзе скончылі, і дзе пачыналі чырвонай ніткі. Абавязкова нітачку чырвоную, пачатак і канец завязваем. Просто вось так вось завязваем. Потым мы іх зрэжам просто. Зноў берем чырвоную, каб было прыгажэй, і хвостик быў пышней, і ўвогуле, чым больш мы наматаем нітачку, сюды можна некалькі радкоў рабіць і розных колераў. Чым больш мы наматаем, тым больш прыгажэй будзе хвостик. Зараз таксама вось новую робім лінейку, і таксама і пачынаем адтуль, адкуль пачыналі першую чырвоную, і потым прадаўжалі белую. Все з аднаго боку. Скончым хвостик, ось ён такі ось з другога боку, з гэтага боку. Ён такі, прыгоженькі, і тут завязваем нітачкі паміж сабой таксама. Вось зараз, калі мы ўсё завязалі, вось асталося вось так шмат нітачак.
Іх можна паміж сабой звязаць, вось так на 3 раздзяліць і завязаць. И вот так завязываются и становятся аккуратненькими. Вот узельчик застаецца, а мы отрезаем все коротенько. Каб надзейна было, можна яшчэ клеем ПВА прайсці тут вось. І вось у нас вось такі прыгожы хвосцік атрымоўваецца. Тое самае мы будзем рабіць і з крылами. Крыла лепш пачынаць адсюль ад хвосціка, не адсюль, не ад галоўкі, а менавіта ад хвосціка. Так само распушаем і пайшлі. Праз одну, ні в одну не трэба пропускаць. Ну вось мы уже заканчиваем эту працу. На другім крыле вось робім іх аднолькавымі. Аднолькава па колькасці нітачак. Отрезаем. И тут так само связываем. Спочатку паміж собой червоные ниточки, а потом уже разом. Так само беру по 3 и завязываем узельчик такие. Моцненько. Каплены у нас не развязывались. Были пригожими. Зараз мы зробім наші птушечки дзюбачку, каб вона була більш подобна на сапраўдную птушечку. Ось так ось берем. Тут выбираем самую такую сярэднюю, яка буде найбільш на виду, і так ось тягнем. Берем ось таку ось паличку. Таку паличку это звичайная такая апельсиновая паличка з апельсинового древа. Її можна навіть набити у крамі. І вона продається там, де всякі, ну там лаки продаються, всяке таке. І з її вельми добре працювати. Ось так ось ми дюбочку витягуємо і так ось робимо її. Ось отрималася у нас дзюба. Ось. Ну, а каб наша птушка була пригожа, каб яна виглядала добре, ми їй подрівняємо хвостик. І таким макаром і крила. Тут можна трошки відміряти, щоб вони були однолькові собі. Так само ножницями добре відміряти. А більш ровно зробили. Ось наша птушечка отрималася ось така ось файна, пригожа. Треба її тільки тепер підвішати. Так само робимо з ниточок. Ну, можна зробити як червона ниточка, так і біла ниточка. І ми навіть візьмемо 2, щоб було пригожей. Однольковий длини, довжини. Ось. Зав'язуємо там, де є хохолок. Это покидаем. Зараз я ще одну таку возьму. І тут яе будем завязывать на хвостик. Для этого мы полічым, колькі у нас тут соломинок. У нас повинно быть 12. Тому з кожного боку покидаем по 5 і берем ось гэтай ось 2, которые у нас посередине. Каб подцентровать потом нашу добрую птушечку. Так само завязываем ее. Ось, атрымоўваецца
2 вот таких вот лінії. Ось так беремо краш-накраш і так само зав'язуємо. Ось так ось посередині. Кап'яна у нас льотана. Ну і, звісно, там уже опошній штрих, поэтому зав'язуємо її тут. Конечки, ниточки. Ось. І тут обрізаємо акуратненько. Ось наша птушечка і полетіла. Її можна пригожити хату, можна повішати її над дверима, або у машині своїй, або можна так само повішати і на люстру в хаті. Тож так само буде вельми пригоже. До зустрічі на нових майстер-класах.